Добрый день, меня зовут Слепецкий Михаил, и я з'являюся вучнем 11 класса средней школы номер 2 городского поселка Городія. І зараз я пропоную вам послухати вірш Владимира Дубовки, який називається «До 10-го кастричника». Якое щастя спотикать усход, якое щастя бачить сонце захід, і творчої праці радісний узльот. Упартом плівіть, а сьогодні у завтра. Крайний розквіт просить моцних рук, минуле поховано сучасним. Як морський вітер, переможний рух, розгортується у далекгляді ясним. Наперед непокорным мкнется дух, за досягненной метой крочить новой. И нашу несупынную ходу натхняют ленинские слова. Далекие и близкие годы вы сердцу милых будете заўсёды. Яшчэ шчыльней злучылі мы рады, калі знішчаць хадзілі перашкоды. Нягоды толькі узмацнялі нас, скрышылі мы нягоды ўсе дазвання, а перамогі незабыўны час айчыне даў цудоўнае світанне. Яна згадае пра сыноў сваіх, якія не дайшлі да яснай мэты, а горнія прамянісці ўсіх і ушануе эпітапам светлым. На Беларусі ён не марна жыў, ён працаваў сумленна і няспынна. Тугой затым ён сэрца натужыў, што доўг мне весь аддаў.